Вы на канале Свабода Прэміум, з вами Алексей Знаткевич і наш госць сёння Марк Эпіскапас, даследчык Амерыканскага інстытуту адказнага дзяржаўнага кіравання Квінсі. Ён таксама выкладае гісторыю ва ўніверсітэце Мэрымаунту. Доктор Эпіскапас, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Дзякуй за запрашэнне. Сёлета на сайце інстытуту Квінсі выйшаў ваш артыкул, пераглядаючы амерыканска-беларускія адносіны. Калі я правільна разумею, вы заклікаеце да так званай мяккай перазагрузкі ў адносінах паміж ЗША і Беларусю. Вядома ж, цяжка пераказаць грунтоўны артыкул у некалькіх параграфах, але ці маглі вы сказаць, якія асноўныя крокі вы бачыце ў такой перазагрузцы і чаму яна патрэбная? Absolutely. So our point of departure in Безумоўна, наш пункт адліку палягае ў разважаннях пра тое, як развіваць нашы адносіны з Беларуссю, пра двухбаковыя адносіны з ЗША і Беларусі, а таксама пра тое, як Захад узаемадзейнічае з Беларуссю. Пад Захадам я, у прыватнасці, маю на ўвазе Еўразвяз і НАТО. Мы павінны сказаць, паглядзіце, тое, што мы зрабілі за апошнія 3-4 гады пасля выбарчых пратэстаў супраць Лукашэнкі улетку 2020 году, відавочна не спрацавала. Гэта не прынесла жаданага эфекту. Гэта не прымусіла ўрад Лукашэнкі змяніць свае паводзіны. І гэта не зрабіла ўрад Лукашэнкі больш падатлівым на ўмовы Захаду ў пляне дэмакратызацыі, лібералізацыі, вызвалення палітычных зняволеных. Нічога з гэтага насамрэч не адбылося ў выніку кампаніі максімальнага ціску з боку Захаду, каб дыпламатычна ізаляваць Лукашэнку, узмацніць праблемы ягонага ўраду праз санкцыі і розныя палітычныя абмежаванні. І я думаю, што мы маем шмат прычын, шмат стымулаў, каб падумаць, як мы ўзаемадзейнічаем з Беларуссю. Беларусь – адна з найбуйнейшых дзяржаваў усходняй Еўропы. Гэта блізкі партнер Расіі ў сферы бяспекі, што стварае шэраг праблемаў, але таксама стварае цікавыя магчымасці, якія мы можам абмеркаваць крыху пазней. Беларусь – ключавы складнік любога, крый Божа, рэгіянальнага супрацьстаяння паміж НАТО і Расіяй. Беларусь адыгрывала б геаграфічна і геапалітычна вельмі вялікую ролю ў любым варыянце прамога ваеннага супрацьстаяння паміж Расіяй і НАТО. Усё гэта прычыны, чаму мы павінны думаць больш сур'ёзна і дэталёва пра тое, як мы займаемся Беларуссю. Таму мэтай гэтага артыкулу, які я напісаў для інстытуту Квінсі, было паспрабаваць прыйсці да новай і лепшай мадэлі ўзаемадзеяння паміж Беларусю і Захадам. Мае рэцэпты даволі амбітныя, але ў той жа час, думаю, і вельмі прагматычныя. Я прапаную адмовіцца ад палітыкі максімальнага ціску і максімальнай ізаляцыі, якая відавочна была правальнай. Гэта не спрацавала, гэта не дало жаданых вынікаў. Такім чынам, замест таго, каб працягваць гэта рабіць, давайце падумаем пра фармат мяккай перазагрузкі, палітычнай перазагрузкі, дыпламатычнай перазагрузкі і, асабліва з пункту гледжання Беларусі, эканамічнай перазагрузкі. Я думаю, што стымулы з боку беларусаў ёсць, стымулы ёсць і з боку Злучаных Штатаў. Нічога новага я не прапаную. Прэзідэнт Лукашенка шмат гадоў праводзіў тое, што ён назваў шматвектарнай знешняй палітыкай. І мэта гэтай палітыкі была менавіта ў тым, каб балансаваць паміж Расіяй і Захадам, каб атрымаць максімальную выгаду і найлепшыя ўмовы з абодвух гэтых кірункаў. І я думаю, што мы можам вывучыць спосабы, якімі гэтую шматвектарную палітыку можна выкарыстоўваць на карысць еўрапейскага звязу і Захаду, прымусіўшы Лукашэнку змякчыць некаторыя з парушэнняў правоў чалавека. І каб перашкодзіць беларуска-расійскім адносінам развівацца далей, нам варта даць Лукашэнку гарантыі, што наша мэта не падштурхоўваць змену рэжыму ў Беларусі, бо гэта небяспечна і няма выразнага рэцэпту, як гэта зрабіць. Такім чынам, я сцвярджаю ў артыкуле, што мы павінны адназначна адмовіцца ад змены рэжыму ў Беларусі ў якасці сваёй палітычнай мэты. І мы можам прапанаваць Лукашэнку разнастайныя эканамічныя стымулы, якія яго вельмі зацікавяць. Мы можам аслабіць візавы рэжым паміж Беларусю і Еўропай. Мы можам садзейнічаць усім відам студэнцкіх паездак паміж Беларусю і Еўропай. Можна гаварыць пра адкрыццё гандлю.
Можна гаварыць пра заходнія інвестыцыі, бо, дарэчы, у апошнія гады Кітай усё больш інвестуе ў Беларусь. І стварыўшы ўнутры Беларусі прастору для заходніх эканамічных гульцоў, мы можам фактычна супрацьстаяць пашырэнню кітайскага ўплыву ў Беларусі спосабамі, якія, я думаю, былі б вельмі цікавыя для ЗША, асабліва пры адміністрацыі Трампа. Так што я бачу шмат магчымасцяў. Не для таго, каб зрабіцца сябрамі, бо Беларусь вельмі далёкая далучэнне да еўразвязу, і тым больш да НАТО, але для некай мяккай разумнай перазагрузкі, калі мы адмаўляемся ад нашай палітыкі максімальнага ціску і максімальнай ізаляцыі ў абмен на пэўныя саступкі з боку рэжыму Лукашэнкі. Пытанне яшчэ ў тым, наколькі ўсё гэта залежыць ад завяршэння вайны ва ўкраіне. Я думаю, што ў значнай ступені. Але тым не менш, я лічу, што ёсць некаторыя рэчы, якія мы можам зрабіць проста цяпер, каб, калі не палепшыць нашы адносіны з Беларуссю, дык хаця б прадухіліць пагаршэнне сітуацыі. Вы сказалі пра саступкі з боку рэжыму Лукашэнкі. Якіх першых крокаў вы чакаеце ад рэжыму Лукашэнкі ў гэтай гіпатэтычнай перазагрузцы? Lukashenko has pursued a policy in recent years. Апошнія гады Лукашенко праводзіў палітыку выкарыстання міграцыі з Блізкага ўсходу як зброі супраць суседзяў Беларусі, асабліва супраць Польшчы і Літвы. Ёсць людзі, якія прылятаюць з Блізкага ўсходу ў Менскі аэрапорт, а потым іх забіраюць з Менскага аэрапорту да мяжы з Польшчай і Літвой. І гэтых людзей заахвочваюць нелегальна перайсці праз мяжу ў гэтыя дзве краіны. Гэта стварае вялікія праблемы. Гэта стварае жудасную пачварную сітуацыю з правамі чалавека, якой, я думаю, усе мы хацелі б пазбегнуць. Таму любая перазагрузка будзе залежаць ад таго, ці спыніць Лукашенко такую гібрыдную вайну супраць Еўропы у сэнсе выкарыстання мігрантаў як зброі. Гэта адзін прыклад. Яшчэ адзін прыклад. Мы ведаем, што Беларусь дазволіла наймітам сумнавядомай расійскай групы Вагнера стварыць базу на беларускай тэрыторыі. Такім чынам, мы б сказалі Лукашенку, калі вы хочаце палепшыць адносіны з Захадам, вы не можаце працягваць такім чынам супрацоўнічаць з расійскімі ваенізаванымі групоўкамі наймітаў. І вы павінны прыняць на сябе абавязанні ніколі не дапусціць, каб Беларусь выкарыстоўвалася ў якасці пляцоўкі для нападаў ні фармальных ваенных, ні гібрыдных на тэрыторыю НАТО і еўразвязу. Так што я, вядома, не прапаную пернік без пугі. Я думаю, што нам патрэбны і пернік, і бізун. Мы павінны абумовіць любую нармалізацыю канкрэтнымі рэчамі, якія Беларусь павінна зрабіць на карысць стабільнасці і міру ва ўсходняй Еўропе. Promoting stability and peace in Eastern Europe. Вы сказалі пра гіпатэтычныя абавязанні, што тэрыторыя Беларусі не будзе выкарыстоўвацца для нападу на суседзяў з НАТО. Але Лукашенко мае ўласныя прычыны не нападаць, калі ён сапраўды кантралюе тэрыторыю Беларусі і такія рашэнні. А калі ён цалкам залежны ад Пуціна, у тым, каб застацца ва ўладзе, у чым тады сэнс абавязанняў з ягонага боку? На вашу думку, ці захоўвае Лукашенко кантроль, ці ягоная ўлада цалкам залежыць ад расійскай падтрымкі? Гэта вельмі добрае пытанне. Цяжка цалкам замерыць узровень расійскага ўплыву ў Беларусі. Безумоўна, уплыў Пуціна на Лукашэнку вырас у геаметрычнай прагрэсіі пасля 2020 году і пасля 2022 году, калі мы ўзмацнілі рэжым санкцый у дачыненні да Беларусі і перайшлі да фармату, які называецца люстранымі санкцыямі. Ідэя люстраных санкцый заключаецца ў тым, што калі мы ўводзім санкцыі супраць Расіі, трэба таксама ўводзіць супраць Беларусі прапарцыйныя санкцыі. І гэтая палітыка зблізіла Лукашэнку і Пуціна. Гэта прывяло Расію і Беларусь да вельмі цеснага ваеннага супрацоўніцтва. І я не думаю, што яго можна разрываць або спыніць раптоўна. Такія спробы не могуць і не павінны быць нашай мэтай. Але мы павінны даць Лукашэнку важкія падставы, выразныя палітычныя стымулы, каб адысці ад поўнай залежнасці ад Расіі як палітычнага, эканамічнага партнера і партнера ў галіне бяспекі. І я думаю, што Лукашенко відавочна хоча праводзіць такую палітыку, таму што на працягу многіх дзесяцігоддзяў ён спрабаваў балансаваць паміж Расіяй і Захадам, выкарыстоўваючы гэтую шматвектарную замежную палітыку. Думаю, што мы можам вывучыць шляхі да аднаўлення некаторых аспектаў шматвектарнай знешняй палітыкі. І вы маеце рацыю, гэта будзе практыкаванне метадам спробы і памылак. Безумоўна, Расія мае ў Беларусі некалькі базаў. Цяпер Расія размясціла на тэрыторыі
Беларусі ядзерную зброю. Ёсць вельмі цеснае партнерства ў галіне абароны. Так што моя прапанова такая. Замест таго, каб зыходзіць з гэтага, замест таго, каб зыходзіць з абароннага аспекту, давайте пачнём з эканамічнага аспекту, бо Беларусь відавочна хоча лепшых камерцыйных сувязяў з Еўропай. Беларусь відавочна хоча, каб беларускія грамадзяне маглі больш свабодна ездзіць у Еўропу і працаваць у Еўропе. І гэта саступкі, якія каштуюць нам вельмі мала і якія былі б вельмі прывабныя для Лукашэнкі. Такія віды супрацоўніцтва – гэта тое, на што Пуцін не можа накласці вета. Бо як Пуцін скажа Лукашэнку не весці спраў з Еўропай і не мець ніякіх гандлёвых стасункаў з Захадам? Ён сапраўды не можа гэтага сказаць. Такім чынам, калі мы паспрабуем гэты від мяккай перазагрузкі, мы не тое, што будзем убіваць клін, бо гэта занадта моцная фармулёўка, але мы ствараем некаторую схаваную напружанасць паміж уладамі Беларусі і Расіі. І я думаю, што гэта адпавядае інтарэсам Беларусі, але гэта таксама і ў інтарэсах Захаду. Такім чынам, я тут выступаю за паступовы, асцярожны падыход, які прадугледжвае стварэнне канкрэтных стымулаў для Лукашэнкі ў абмен на канкрэтныя саступкі на шляху да шырэйшай нармалізацыі. Такая нармалізацыя, на мой погляд, можа адбыцца пасля заканчэння вайны ва Ўкраіне. Увядзенне санкцый супраць Беларусі пасля расійскага паўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну часткова тлумачылі тым, што калі вы экспартуеце нейкую тэхналогію ў Беларусь, гэта азначае, што яе можна лёгка рээкспартаваць для падтрымкі ваенных намаганняў Расіі. А калі вы імпартуеце нешта з Беларусі, дык гэта імпарт фактычна з адзінай эканамічнай прасторы з Расіяй. На вашу думку, ці ёсць памылка ў такіх развагах? Well, yes, and I'm certainly not advocating for the export of. Я, вядома ж, не выступаю за экспарт у Беларусь кампанентаў падвойнага прызначэння. Я не выступаю за экспарт высокаякасных паўправаднікоў, якія можна выкарыстоўваць для вытворчасці ракет. Я нашмат больш сціплы ў сваіх прапановах. Я кажу, давайте хаця б на базавым узроўні нармалізуем гандлёвыя адносіны, камерцыйныя адносіны. Давайте пачнём пэўныя віды заходніх інвестыцый у Беларусь. Калі Марriott або Hilton захочуць адкрыць гатэль у Менску, я не бачу прычынаў, чаму гэта прынясе карысць расійскім ваенным намаганням. Я думаю, што гэта было б добра для беларускай эканомікі, добра з пункту гледжання заходніх інвестыцый. І мы маглі б абмежаваць ці хаця б змякчыць імклівы эканамічны ўплыў Кітаю на Беларусь. Таму я больш гляджу на гуманітарнае супрацоўніцтва, на камерцыйнае супрацоўніцтва, якое не звязана з экспартам ваенных кампанентаў, што, безумоўна, я лічу, было б правільным курсам Захаду. Which certainly, I think, would be a red line for the West. Вы згадалі ў сваім артыкуле, што ЗША супрацоўнічаюць з некаторымі рэжымамі, у якіх вельмі кепска з правамі чалавека. У тым ліку з Саудаўскай Арабіяй, Катарам. Цяпер у Беларусі прыблізна 1300 палітычных зняволеных, афіцыйна прызнаных праваабарончымі арганізацыямі. Верагодна, рэальна гэтая лічба большая. Ці лічыце вы, што пытанне палітвязняў не павінна ўздымацца ў новых перамовах з рэжымам Лукашэнкі? Well, I'm delighted you brought this up. That really is one of the. Я рады, што вы ўзгадалі гэта. Гэта сапраўды адзін з ключавых пунктаў напружанасці паміж Беларусю і Захадам. І гэта напружанасць, пра якую трэба гаварыць шчыра і адкрыта. І паглядзіце, я думаю, што гістарычныя сведчанні тут відавочныя. І гістарычныя сведчанні ўзаемадзеяння Захада з Савецкім Саюзам вельмі цікавыя для разгляду. Калі вы паглядзіце, скажам, на хельсінскія пагадненні 70-х гадоў мінулага стагоддзя. Рычард Ніксон патлумачыў гэта ў сваіх мемуарах былога прэзідэнта ЗША. Ніксон піша, што перыяд лібералізацыі найбольшага прагрэсу ў галіне правоў чалавека ў Савецкім Саюзе адбываўся не ў часы найбольшага супрацьстаяння паміж Савецкім Саюзам і ЗША, а ў перыяду збліжэння. Такім чынам, збліжэнне, сцвярджаў Ніксон, можа быць інструментам, каб садзейнічаць паляпшэнню правоў чалавека ў Савецкім Саюзе. Ідэя заключаецца ў тым, што вы заахвочваеце свайго візаві, свайго праціўніка да абмеркавання шырэйшага набору эканамічных, палітычных і ваенных пытанняў. І частка гэтых пытанняў – гэта таксама пытанне правоў чалавека. Таму, распачаўшы дыялог, мы можам убачыць значнае паляпшэнне ў галіне правоў чалавека. У выпадку з Беларуссю, я думаю, гэта таксама адлюстроўвае тое, як Лукашенко падыходзіць да гэтых пытанняў. Такім чынам, у 16-м годзе адбылася мяккая нармалізацыя адносінаў Беларусі з Еўразвязам. І ў выніку гэтай нармалізацыі Лукашенко вызваліў дзясяткі палітвязняў. Зусім нядаўна мы назіралі
назіралі падобную тэндэнцыю нават пасля пачатку вайны. Калі Лукашенко атрымаў пэўныя стымулы або адчуў магчымасць для нейкіх лепшых, больш прадуктыўных адносін паміж Беларусью і Злучанымі Штатамі. Апошнім часам Лукашенко таксама вызваліў некалькі палітвязняў, я думаю, 5 ці 8. Іх было вызвалена больш, але праваабаронцы паведамляюць, што ў той жа час, калі людзей вызвалялі, было арыштавана нашмат больш беларусаў. Нядаўна быў вызвалены 31 чалавек, але арыштаваныя многія дзясяткі. І гэта пастаяннае пытанне, гэта пытанне, пра якое мы павінны размаўляць з нашымі беларускімі калегамі. Але цяжка размаўляць з нашымі беларускімі калегамі, калі паміж намі насамрэч няма дыпламатычных адносінаў. Калі вы праводзіце палітыку поўнай ізаляцыі, максімальнага ціску, санкцый і ўсяго такога, то вы фактычна не даеце Лукашэнку ніякіх стымулаў разглядаць магчымасць перагляду сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. І насамрэч вы ствараеце перашкоды, бо збліжаеце Беларусь з Расіяй і Кітаем, што не спрыяе паляпшэнню сітуацыі з правамі чалавека. Я думаю, што гэта больш пытанне да еўрапейскага звязу, чым пытанне палітыкі ЗША, калі быць цалкам шчырым з вамі. Але ў той ступені, у якой у еўразвязу ёсць пэўныя істотныя рычагі ўплыву на тое, каб прымусіць Лукашэнку аслабіць гэтыя парушэнні правоў чалавека. Гэта можа быць толькі часткай шырэйшага пакета мер, які ўключае як пернік, так і пугу. Бо калі прытрымлівацца толькі пакарання з максімальным ціскам, то вы насамрэч не ствараеце прастору, у якой могуць адбывацца паляпшэнні сітуацыі з правамі чалавека. Уласна, гэта тое, пра што я хацеў вас спытаць, бо Злучаныя Штаты ніколі не мелі вельмі шырокіх эканамічных адносін з Беларуссю, і Беларусь ніколі не была для ЗША вялікім партнерам у гандлёва-эканамічным супрацоўніцтве. Гэта больш тычыцца еўразвязу. Як вы лічыце, ці здолеюць Злучаныя Штаты і еўразвяз весці агульную палітыку ў дачыненні да Беларусі? Перш за ўсё дазвольце мне сказаць, што я згодны з вамі. Але з адной вельмі важнай агаворкай. Майк Пампео, былы дзяржсакратар ЗША ў адміністрацыі Трампа, сустракаўся з Лукашэнкам і прапановаў экспартаваць энерганосьбіты з ЗША ў Беларусь. Я думаю, што гэта вельмі прагматычны, цвёрды, рэалістычны, але таксама і вельмі мудры крок, бо няма ніякіх прычын, каб мы не заахвочвалі Беларусь да дыверсіфікацыі партфеля імпарту энергіі. І я думаю, што ЗША могуць адыграць у гэтым вельмі вялікую ролю. Але я згодны з вамі, што калі мы сапраўды гаворым пра камерцыйныя і гандлёвыя адносіны, мы ў асноўным гаворым пра сувязі Беларусі з еўразвязам. І я думаю, што ЗША таксама павінны адыграць тут сваю ролю. Мы павінны размаўляць з нашымі партнерамі ў Брусэлі пра тое, як могуць выглядаць больш плённыя доўгатэрміновыя адносіны супрацоўніцтва паміж Беларусю і Захадам. Думаю, што мы абавязкова павінны прапанаваць нашу падтрымку, нашу матэрыяльна-тэхнічную падтрымку, нашу палітычную падтрымку, каб даць зялёнае святло любому паляпшэнню гандлёвых адносінаў Беларусі з еўрапейскім звязам, пры умове, што гэта будзе часткай шырэйшага ўзаемадзеяння, у якім мы сапраўды пабачым саступкі з боку Беларусі. Прыхільнікі санкцый кажуць, што рэальныя эканамічныя санкцыі супраць Беларусі былі ўведзеныя толькі пасля паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну ў 22 годзе. Маўляў, сапраўды доўгатэрміновых эканамічных санкцый супраць Беларусі ніколі не было, і таму рана рабіць высновы. Што б вы адказалі на такі аргумент? Думаю, што пасля 2020 году мы ўбачылі вельмі істотныя абмежаванні, накладзеныя на Лукашэнку. Можна казаць, што гэтыя абмежаванні зайшлі недастаткова далёка, і я ўпэўнены, што ёсць шмат людзей, якія будуць адстойваць такую пазіцыю. Але асноўная праблема ў тым, што дэмакратызацыя праз ізаляцыю і ціск можа працаваць у канкрэтных выпадках, калі краіна, на якую вы ціснеце, не мае кляпа на ціску, не мае магчымасці кампенсаваць ваш ціск. Узяць, да прыкладу, Польшчу пасля распада Савецкага Саюзу. Польшча мела ясную галоўную мэту – уступіць у еўразвяз, уступіць у НАТО і стаць часткай Захаду. Такім чынам, гэта дало Захаду велізарныя вагары ўплыву на Польшчу з пункту гледжання навязвання дэмакратызацыі, лібералізацыі, рынкавых рэформаў, рэформаў у сферы барацьбы з карупцыяй і вяршэнства закону, правасуддзя і ўсіх такіх рэчаў. Таму што мы маглі сказаць Польшчы: калі вы не зробіце ўсяго гэтага, то вашае далучэнне да еўразвязу
уваход да НАТО апынецца пад пагрозай. Вельмі падобная гісторыя мела месца і з многімі іншымі краінамі цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Чэхіі, Балгарыі, Румыніі, зусім іншая рэч Беларусь, бо Беларусь заўсёды ў большай ступені вагалася паміж Захадам і Еўразіяй. Беларусь заўсёды мела вельмі моцную гістарычную культурную сувязь з Расіяй, вельмі цесныя палітычныя адносіны з Расіяй. Урэшце, ёсць дамова аб саюзнай дзяржаве 99-го году паміж Беларусю і Расіяй, якая сапраўды прадугледжвае некую палітычную інтэграцыю паміж дзвюма краінамі. І таму, калі мы спрабуем пакараць Беларусь, ізаляваць Беларусь, гэтыя намаганні ў канчатковым выніку даюць адваротны эфект, або не даюць жаданых вынікаў, бо Лукашенко можа проста павярнуцца на ўсход. Ён можа проста павярнуцца да Расіі, ён можа павярнуцца да Кітаю і кампенсаваць ціск, які мы спрабуем аказаць на яго. Таму, падсумоўваючы, мы павінны думаць пра іншы падыход да Беларусі, чым проста пакаранне, ізаляцыя, максімальны ціск. Так што так, я ўпэўнены, што мы маглі б увесці яшчэ больш санкцый, але гэта толькі паспрыяла б гэтай беларуска-расійскай інтэграцыі, палітычнай інтэграцыі, эканамічнай інтэграцыі, якая, на мой погляд, прынцыпова не адпавядае інтарэсам Захаду. Сёлета адміністрацыя Байдена пачала стратэгічны дыялог з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Як вы лічыце, ці трэба новай адміністрацыі ЗША яго працягваць, ці трэба ад яго адмовіцца? Я думаю, што мы на Захадзе павінны вельмі ясна ўяўляць, якія нашыя намеры, якая наша фундаментальная мэта стаіць за гэтым узаемадзеяннем з беларускай апазіцыяй у выгнанні. Калі гэта спроба паставіць гэтых людзей ва ўладу Беларусі ў рамках аперацыі па змене рэжыму, тады, як я пішу ў сваім аглядзе, мы павінны змірыцца з рэальнасцю, што гэтага не адбудзецца. Няма ніякага спосабу зрабіць гэта любой прымальнай для Захаду цаной. Пры любым сцэнары змены рэжыму, калі ўрад Лукашэнкі сапраўды наблізіцца да звяржэння паводле сцэнару ў стылі Лібіі, гэта амаль упэўненасць, амаль гарантавана, што расейцы ўмяшаюцца ваенным шляхам і пакладуць гэтаму канец. І гэта ставіць перад намі такое ж пытанне, перад якім мы цяпер стаім ва ўкраіне. Ці хочам мы наўпрост ваяваць з расейцамі? І за апошнія 3 гады мы атрымалі адназначны адказ і з Вашынгтону, і з Брусэлю, з большасці еўрапейскіх дзяржаў. Не, Захад не мае намеру ваяваць з Расіяй за Украіну. І калі не хоча ваяваць з Расіяй за Украіну, то мне сапраўды цяжка ўявіць, як Захад будзе ваяваць з Расіяй за Беларусь. Пры гэтым я думаю, што ўзаемадзеянне з апазіцыянерамі можа быць карысным. Я думаю, што можа быць шырэйшы дыялог, калі мы прывядзём такіх людзей, як Ціханаўская, да нейкага дыялогу з урадам у Менску. І калі мы пагаворым пра тое, якімі могуць быць істотныя паляпшэнні ў галіне правоў чалавека, гэта абсалютна магчыма. Але перш за ўсё, мы павінны самі ўсвядоміць, што мэтай не можа быць змена рэжыму ў Беларусі. І гэта, я думаю, пазбавіла б расейцаў вельмі магутнага рычага ўплыву, таму што цяпер адным з найвялікшых рычагоў уплыву Пуціна на Беларусь з'яўляецца той факт, што Лукашенко ўспрымае цяперашнюю палітыку Захаду як палітыку, накіраваную на змену рэжыму. І таму ён шукае запэўніванняў, абавязанняў у галіне бяспекі з боку Расіі. Такім чынам, калі мы прыбяром гэтую дынаміку, гэта сапраўды можа паслужыць на карысць правоў чалавека і можа стаць падмуркам для збліжэння Беларусі з Захадам. Але мы павінны пайсці на гэтую саступку. Мы павінны нарэшце адмовіцца ад гэтай няўдалай, недальнабачнай палітыкі змены рэжыму. Можа быць пярэчанне, што б ЗША не рабілі, Лукашенко ўсё роўна будзе адчуваць пагрозу з боку Захаду і з боку ЗША ў прыватнасці. Як вы лічыце, ці здольны ён яшчэ вярнуцца да той шматвектарнай палітыкі з мінулага, пра якую вы кажаце? Ці не занадта моцна яго ўжо трымае Расія? Гэтае пытанне, на якое мы не можам знайсці адказу, пакуль не пачнём спрабаваць, пакуль не пачнём рухацца ў гэтым кірунку. І я сапраўды думаю, што бачу прыкметы таго, як адміністрацыя Трампа цалкам здольная зрабіць змены, каб аднавіць такую сітуацыю, але і працягваць падыход адміністрацыі Байдена ў шырэйшым сэнсе. Мне цяжка ўявіць, што Лукашенко цяпер не зацікаўлены ў больш збалансаваным падыходзе, пры якім Беларусь можа палітычна, вайскова і эканамічна
эканамічна дыверсіфікавацца, адыходзячы ад поўнай аднабаковай залежнасці ад Расіі. Думаю, што Лукашенка і цяпер да гэтага імкнецца. Ён шмат дзесяцігоддзяў супраціўляўся сур'ёзнай змястоўнай інтэграцыі паміж Беларусю і Расіяй менавіта таму, што гэта азначала поўнае паглынанне Беларусі Расіяй. Такім чынам мы не можам да канца ведаць, пакуль не пачнём спрабаваць. Але маё ўражанне, што Лукашенка ўсё ж адкрыты да нейкага варыянту шматвектарнай замежнай палітыкі. Сёння гэта выглядала б зусім інакш, чым у 16-м годзе ці нават да 20-го. Але я думаю, што агульнае ўсё ж ёсць. Ёсць яшчэ шмат плённых магчымасцяў, многія з якіх мы адкрыем пасля таго, як пачнём фармальны дыялог, дыпламатычны дыялог з Беларусю. Але, безумоўна, гэтая поўная залежнасць ад Расіі і ў меншай ступені ад Кітаю не адпавядае беларускім інтарэсам, як іх бачыць Лукашенка, бо Лукашенка хоча сам мець кантроль. Ён сапраўды кіруе ў напаўаўтарытарным рэжыме. Але ягоная знешняя палітыка на працягу апошніх дзесяцігоддзяў грунтавалася на пошуку балансу паміж Расіяй і Захадам, на гэткім еўразійскім танцы, як мы яго называем. А чаму вы назвалі кіраванне Лукашэнкі напаўаўтарытарным? Ці значыць гэта, што вы яго таксама лічыце напаўдэмакратычным? Well, you know Belarusian politics better than me, so I don't want to. Ну, вы лепш за мяне ведаеце беларускую палітыку, таму я не хачу тут заходзіць на міннае поле. Я ведаю, што Лукашенка карыстаецца пэўнай падтрымкай у сельскіх раёнах краіны. Апазіцыя, я ведаю, больш сканцэнтраваная ў Менску. На мой погляд, казаць, што больш за 90 ці 100% беларусаў выступае супраць Лукашэнкі, гэта быў бы актыўны самападман. Думаю, што гэта значна больш складаная сітуацыя, калі у вас ёсць некая ступень. Цяжка вызначыць дакладную лічбу, але у вас ёсць пэўная ступень падтрымкі Лукашэнкі на нізавым узроўні. І у вас у Беларусі ёсць фундаментальна, я б сказаў, сапраўднае пачуццё культурна-гістарычнай сувязі з Расіяй, якое цягам апошніх некалькіх дзесяцігоддзяў грала на руку Лукашэнку, падтрымліваючы яго кіраванне. Таму я лічу, што Беларусь тут моцна адрозніваецца ад Польшчы ці Чэхіі. Беларускі народ расколаты наконт заходняй інтэграцыі, інтэграцыі ў развяз і, безумоўна, у НАТО. Беларусы хочуць больш цесных сувязяў з Захадам у эканамічным, камерцыйным пляне. Але мы павінны быць асцярожныя, каб не разглядаць Беларусь як адназначна празаходнюю краіну, якая знаходзіцца ў закладніках гэтага прарасійскага лідара. Я думаю, што сітуацыя ў Беларусі значна больш далікатная. Вось што я спрабую сказаць. Але, безумоўна, рэпрэсіі ў галіне правоў чалавека рэальныя, злоўжыванні рэальныя, і гэта рэчы, пра якія мы павінны гаварыць. І мая мэта ў мемарандуме наконт адносінаў з Беларусю не ў тым, каб замесці гэтыя праблемы пад дыван, а ў тым, каб сказаць, што мы хочам значных паляпшэнняў у галіне правоў чалавека ў Беларусі. Спосаб дасягнуць гэтага не працягваць максімальны ціск, а прытрымлівацца больш далікатнага, больш тонкага падыходу. But to pursue a more delicate, more nuanced approach. Лукашенка хоча атрымаць нейкае месца за сталом магчымых перамоваў аб урэгуляванні ва ўкраіне. Як вы лічыце, ці ёсць у Захаду падставы даць яму такое месца? Well, Lukashenko, as you recall, wanted to be part of some kind of a settlement. Лукашенка, як вы пэўна памятаеце, хацеў быць часткай некага ўрэгулявання. Калі толькі пачалася вайна, ён запрасіў прадстаўнікоў і Украіны, і Расіі ў Беларусь для некага дыялогу. А потым гэты дыялог перамясціўся ў Стамбул і стаў называцца стамбульскім фарматам. Лукашенка, я думаю, у стане адыграць нейкую ролю неафіцыйнага каналу камунікацыі. Але гэта складана зрабіць у сітуацыі, калі за апошнія 4 гады мы зрабілі ўсё, што маглі, каб ізаляваць Беларусь. Такім чынам, што да вашага пытання, я думаю, што тут абсалютна ёсць прастора з пункту гледжання нармалізацыі з Беларусю, каб выкарыстоўваць Беларусь у якасці каналу для перадачы пэўных ідэй або пэўных прапаноў Маскве. Але гэта вельмі цяжка зрабіць, калі ў вас насамрэч няма фармальных паўнавартасных дыпламатычных адносінаў паміж ЗША і Беларусю. І я сцвярджаю, што мы павінны імкнуцца аднавіць дыпламатычныя адносіны як мага хутчэй. Мы не павінны рабіць гэта бясплатна. Мы не павінны рабіць гэта як саступку, як аднабаковую саступку з боку Злучаных Штатаў. Але зноў жа, варта думаць пра шырэйшы пакет крокаў, які можа паспрыяць нейкаму істотнаму паляпшэнню стасунку паміж Беларусю і Захадам. Facilitate some kind of a meaningful improvement of relations between Belarus and the West. І маё апошняе пытанне, вы ўжо згадвалі, што новая адміністрацыя Трампа можа быць больш успрымальнай да вашых ідэй. Ці бачыце вы першыя прыкметы таго, што людзі, якія будуць адказваць за знешнюю палітыку ў новай адміністрацыі ЗША, гатовыя выкарыстоўваць ідэі, выкладзеныя ў вашым артыкуле? Well, let me put it this way.
first Trump administration. Дазвольце сфармуляваць гэта так. Першая адміністрацыя Трампа была шмат у чым больш ястрабіная, чым цяперашні прапанаваны кабінет. Дзяржсакратаром доўгі час быў Майк Пампео, які быў у значнай ступені неакансерватарам з вельмі жорсткім стаўленнем да ўсходняй Еўропы і Расіі. І нават калі Майк Пампео прызнаў, што тут ёсць нейкая магчымасць культываваць шматвектарную знешнюю палітыку і павярнуць яе на карысць Амерыкі, калі нават Майк Пампео думаў у такім рэчышчы, то гэта дае мне вялікую падставу меркаваць, што, напрыклад, дзяржсакратар Марка Рубіо быў бы яшчэ больш прыхільны да многіх з гэтых ідэй. Такім чынам, у той ступені, у якой першая адміністрацыя Трампа сапраўды бачыла тут магчымасць абмежаваць уплыў Расіі, абмежаваць уплыў Кітаю, а таксама магчымасць стратэгічна замацавацца ва ўсходняй Еўропе праз Беларусь, я маю усе падставы меркаваць, што другая адміністрацыя Трампа будзе яшчэ больш зацікаўленая ў гэтых ідэях і будзе праводзіць іх яшчэ больш энергічна. І я спадзяюся, што яны гэта зробяць. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Я нагадаю, што нашым госцам быў доктар Марк Эпіскапас. Ён даследчык Амерыканскага інстытуту адказнага дзяржаўнага кіравання Квінсі, а таксама выкладае гісторыю ва ўніверсітэце Мэрманту. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, падзяліцеся гэтым відэа, паставце пад ім лайк, гэтак яго пабачаць больш людзей. Не губляйце свабоды.